Магія кропка мов. Так, Твайлайт, чому ми болтаємося на поні-могілках? Нам потрібні 6 поні, інакше елементи гармонії будуть працювати, Спайк. Флаттершай забила рибу Деш, і ми повинні поспробувати воскресити її. Боже, ти просто шальоний говорячий конь. Я поспробую воскрешаючий заклон чорної магії. Як наконт того, як ти воскресила мой струк? Сексом. Что? Той, хто вечно довго спить, уваж гэтаму ключу устань і повініся, перасячеш ти звери смяротний хай, збери себе знов і ў шлях давай! Упс, думаю, гэта быў неправільны заклён. Ёсць яшчэ бліскучыя ідэі. Эйнштейн. Гэта Спайк. Ой, я поўна ідэй, Спайк. Я геній. Паглядзі, R-Dash 5000. Фізічна пераўзыходзіць Rainbow Dash ва ўсіх адносінах. Я подумала, што калі ў нас няма сапраўднай Rainbow Dash, то пабудаваць Rainbow Dash гэта наступная лепшая рэч. Ты ідыёт. Раздушить, забивать, знішчыць, слэх. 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 Плавные ходы, разумник. Гэта Спайк. Ёсць яшчэ адна апошняя рэч, якую мы не спрабавалі, Спайк. Адно месца, куды нават індывідуаліст з маім уласным розумам баяўся ступіць. Твайлайт, ты бажаеш казаць не столькі як індывідуаліст, колькі як маньяк. Гісторыя поўная маньякаў, мой сябар. Мужчыны і жанчыны з інтэлектам вельмі ўспрымальныя асобы, чый бліскучы розум не ведае ні абмежаванняў, ні табу. Такія ўяўленні гэта д'яблы, якіх мы павінны знішчыць у настаўленні поні. Нават калі гэта настаўленне парушае правілы прыстойнасці, грамадства і самой праведнасці. Бла-бла-бла, працягвай казаць, тупы фрыц. Вазьмі яе. Мы павінны вярнуцца ў лабараторыю, пакуль нас хто-небудзь не ўбачыў. Ты тут босс. О, гэта па-чартоўску крута, чувак. Слухай уважліва, Спайк. Тое, што адбываецца сёння ўвечары, не павінна пакідаць гэты пакой. Бо калі хто-небудзь даведаецца пра гэта грубае прыніжэнне Божага закону, яго няведанне назаве гэта найвялікшым злачынствам ганарыстасці. Мы яе згвалцім? Спайк, гэта сур'ёзна! Калі хто-небудзь пра гэта даведаецца, то ў нас будуць вялікія непрыемнасці. Ты можаш казаць хто-небудзь. Замест по-небудзь. Шчыра кажучы, я не разумею, які ў гэтым сэнс. Я б зразумеў, што ты мела на ўвазе, калі б сказала хто-небудзь. Мне здаецца, што ўсе гэта робяць толькі таму, што ўсе астатнія гэта робяць. Так што... Што? Слухай, я спакойны чувак, я ў парадку, добра? Шчыра кажучы, я проста шчаслівы быць тут сёння. Давай уже просто падсмажым эту сучку, добра? Я пачынаю нервацца. Дай мне сёння адпачыць. Моя дзяўчына спрабуе прымусіць мяне кінуць траўку. Гэта мой любимый вид магии. Теперь, Спайк, потягни за рычаг! Я чуў пра шокавы гумар, але гэта смешна! Гэта катастаткова! Выключи харчаванне!
Йоу, Рейнбоу Дэш! Ти у парадку? Я не разумею. У фільмах, калі трупы б'юць маланкай, яны заўсёды вяртаюцца да жыцця. Я думала, гэта будзе проста. Походу, праўду казалі. Насамрэч няма сэнсу біць мёртвага коня. Ну добра, ідзі закапай яе зноў. У мінулым годзе не атрымаў падарунак на дзень ражэння ад цябе. Ебучая сука! Дорогая принцесса Селестия, сёння я пазнала... Што ж, можа быць, заўтра я чаму-нибудь навучуся. Слышь ты, Слэм, должен жить, не забывай. Oh yes, get back inside. It's time, get back inside. Once again, get back inside. Get back inside. Get back inside. Oh yeah, get back inside. Get back inside. Гэй, як наконт таго, каб з'есці піцу-пірог? Гэта моя коронная фраза.